год с пачатку вялікай перазагрузкі Аршанскага района. Развіццё гэтай тэрыторыі на асаблівым кантролі ў прэзідэнта краіны і абласных органаў кіравання. Галоўнае патрабаванне кіраўніка дзяржавы – паляпшэнне стану спраў на прадпрыемствах, бо Орша – магутны прамысловы цэнтр, і рэгіён павінен стаць прыкладам для іншых. У праграме сацыяльна-эканамічнай перазагрузкі, якая разлічана да 2020 года, 4 ключавыя кропкі: прамысловасць, сельская гаспадарка, лагістыка, развіццё малога і сярэдняга бізнесу. Што ўжо зроблена і што яшчэ трэба зрабіць? Першыя вынікі эксперыменту вачыма нашых карэспандэнтаў. Наталья Ковалёва кажа, што зараз будзе святкаваць 2 дні нараджэння. Першы па пашпарту, другі 10 мая. Самай раніцы жанчына адчула сябе дрэнна, аказалася праблемы з сэрцам. Па словах урачоў, на ліку была кожная хвіліна, інакш інваліднасць альбо лятальны зыход. Дзякуючы навейшаму абсталяванню пацыентку удалося выратаваць. Здесь мне оказали квалифицированную помощь, мгновенно среагировали. Я счастлива, я живу. З адкрыццём новай бальніцы медыцына ў Аршанскім рэгіёне выйшла на новы ўзровень. Высокакваліфікаваную дапамогу ў сучасным медыцынскім цэнтры атрымоўваюць жыхары адразу некалькіх раёнаў. Многія высокатэхналагічныя аперацыі, якія зараз штодзень робяць у райцэнтры, да гэтага выконвалі толькі ў сталіцы ці абласным цэнтры. Каждые 2-3 недели у нас происходит освоение новых технологий. Мы ждем оборудования по линии офтальмологии и по линии гинекологии. Буквально в ближайший месяц-два и больница станет на уровне областной. Удыхнуць новае жыццё ў малы і сярэдні бізнес – гэта яшчэ адна задача. У 2017-м у рэгіёне стварылі больш за 500 новых прадпрыемстваў і вытворчасцяў. З пачатку гэтага года каля 20. У дапамогу пачынаючым прадпрымальнікам у Оршы адкрыўся інкубатар малога бізнесу. Яшчэ адзін у бліжэйшы час будзе працаваць у Баране. В Баране мы планируем в первую очередь развивать услуги, и спортивные, и туристические услуги, и сельское хозяйство. Для того, чтобы им было проще начинать свою работу, в бизнес-инкубаторе площади им отдаются без арендной платы и оказываются ряд консультационных услуг. Аграбізнес, паслугі, прыгажосць і гандаль. Пачынаючыя прадпрымальнікі, як паказвае статыстыка, гатовы эксперыментаваць. На адкрыццё ўласнай справы Вольгу Сідаровіч натхнілі дзеці. Іх у шматдзетнай маці 3. Бізнес-ідэю па стварэнні развіваючага цэнтра для самых маленькіх ажыццявіла разам з сяброўкай. У нас планируются курсы робототехники. А если у нас это будет успешное дело, то, надеюсь, мы будем и дальше развиваться. Далеко заглядываем в будущее. Сярод амбіцыйных праектаў адкрыццё ў Аршанскім рэгіёне мультымадальнага гандлёва-лагістычнага комплексу. Штодзень на будаўнічай пляцоўцы працуюць сотні спецыялістаў і дзясяткі адзінак тэхнікі. Производится строительство первой очереди, подведены наружные сети обеспечения, электричество, водопровод, канализация, подъездная дорога. Происходит строительство основного здания логистического центра, это склад более 10 тысяч квадратов, и здание БК порядка 3000 квадратов. Одна из важных точек приложения сил – это как раз строительство международного транспортно-логистического центра. Это дает однозначно создание новых рабочих мест, создание новых предприятий. Предприятия, которые будут и производить, и которые будут оказывать услуги. Если будет больше таких юридических лиц, значит, у нас будет пополнение бюджета. Ну, а значит, район будет развиваться, и людям будет жить лучше. Развіццё Аршанскага района на кантролі і ў абласной улады. У красавіку кіраўнік Аршанскага района атрымаў адказ перад аблвыканкамам. Нягледзячы на агульную станоўчую тэндэнцыю развіцця, у некаторых сферах ёсць недахопы. Кіраўнік вобласці засяродзіў увагу на асноўных былых прамысловых гігантах Оршы: інструментальны завод, аграмаш, завод прилад аўтаматычнага кантролю і іх лёсе. Вы считаете, будет республика вмешиваться в местные вот эти проблемы? Нет, они территориально наши проблемы. И мы должны понимать, что делать. А, наверное, пришло время, что нужно создать одно какое-то предприятие, но разные площадки, цеха должны быть. Это же в одном городе. Надо заниматься территорией. Понятно, что территория сегодня в той площади, которая есть, она никогда не будет востребована для этого предприятия. Вы же это понимаете? З пачатку перазагрузкі Аршанскага рэгіёну прайшоў год. База для развіцця закладзена, работа працягваецца. Аршанскі раён павінен пакарыць новыя вышыні і стаць узорным, браць прыклад, з якога будуць і іншыя. Віктор Праліш, Марына Романовская, Александр Петровецкі. Навіны, Аршанскі раён.